човнами-буслами. Наша вёска укрыта ў лесе. Шмат вакол птушыных песень, буслічоўка, спевы пеўня, хор курыны, крык трывожнай ястрабіны. Буслічоўка. Буслаў клёкат раздаецца, значыць, казка ў нас пачнецца. Вось буслы нясуць здалёк нам з прыгодамі мяшок. Калі маеш сам ахвоту, далучайся да палёту. Былі тут і ўжо ўзлятаюць. Кожны вочы ў неба ўзносіць, бо вядома ўсім, што бусел шчасце нам заўжды прыносіць. Адлёт. 13-я серия. Не магу дачакацца. У Афрыцы яны спатрэбяцца. Дзякую. Дзякую. Так. Працаваць, дармаеды. Хутчэй. Што на яго найшло? Я б сама паляцела ў Афрыку, але не маю крылаў. Што за думкі? Мне б такое да галавы не прыйшло, нават калі б усе мае куры паляцелі разам з куратнікам. Чаму? А хто будзе за парадкам сачыць? Хто заўважыць кожны сухі лісточак? Тады ты ніколі не пабачыш жырафы. А хто гэта? Ну, дакладна я не ведаю, але тата казаў, што ў яе вельмі доўгая шыя, і яна на ўсіх глядзіць з вышыні. Ты нешта блытаеш, гэта я на ўсіх гляджу з вышыні. Не ведаю. Чула, што гэтая шыя ў яе на доўгіх нагах. Шыя на доўгіх нагах. А ты што? Разам змесцімся. Лятаць нельга. Мы ж мелі гуляцца ў наземныя хованкі. 15, 17, 16, 18. Іду шукаць. А калі яны не захочуць, Мусяць. яны бываюць упартыя. А дзе Бася і Бартак? Яшчэ не гатовыя? Нават Сойка ўжо рушыла ў дарогу. Не можа быць. Гэта недакладна. Але яна сказала, што паляціць за мора. Сойка штогод збіраецца за мора, але сабрацца не можа. Таму паляціць не скора. Не скора? За мора? Раз, два, тры. Кайтак яся, Баська. Гэта ўсё праз цябе. Каб ты не нарабіла шуму, Бартак нас не знайшоў бы. Каб вы не хаваліся там, дзе я. Калі я ваджу, ніхто не мае шансаў. Што? Я файна арыентуюся на мясцовасці. Праверым па дарозе ў Афрыку. Глядзі, не адстань ад мамы таты. Вы ж добра ведаеце, моладзь ляціць паперадзе бацькоў. Моладзь так, але ж не ты. Хлопцы!
Мама, тата. Не перешкаджай їм, бо спозняться на соймік, і ми ніколи не полетім. Я лечу з ними. Я ж казаў, без бацькоў ён і кроку не ступіць. Бартик, соймік, гэта справа для дарослых. Зузя мае рацыю. Нашыя бацькі ўжо там. Лепш трэніруйся арыентавацца на мясцовасці. Выбачайце. Мы мелі быць раней, але наша Зузя... Тая зязюлька — наша дачушка. Як вы сабе ўяўляеце, што з намі паляціць зязюля? Ніколі. Ніводзін бусліны соймік на такое не пагодзіцца. Калі вернуцца, паляцім. Ужо? Дарога да Афрыкі далёкая. Мне гэта раз плюнуць. Адкуль ты ведаеш, ты ж ніколі не бываў так далёка. Калі пастараюся, то і за дзень далячу. Я так хутка не змагу. Ён таксама. Мы гатовыя. Мы нікуды не ляцім. Не можа быць, усе ляцяць. А певень з курамі, а сарока, а мудрая сава з сынам Яўгеніем. Нават майор Кіркор застаецца ў Быслічоўцы. Але прыйдзе зіма. Зіма ў Быслічоўцы таксама мае сваё хараство. Я за тое, каб застацца. Мне за вас сорамна. Буслы, як свет стаіць, на зіму адлятаюць у вырай. Навошта ён замкнуўся? Сядзіць. Немаведама, пра што думае. Напэўна, пра жырафу. Я не думала, што гэта яму так затлуміць галаву. Zasuszone będą przypominać o bocianowie. Засушым, і яны будуць нагадваць пра буслічоўку. А мы застаемся. Я хочу ў Афрыку. Такой зімы, як у Быслічоўцы, няма ў ніводнай Афрыцы. Кінь! Наш тата кажа, што ўсюды добра, але ў нас найлепш. Зіма тут ні пры чым. Усім вядома, што справа ў Зузі. Хочу ў Афрыку. Але іншыя буслы не хочуць ляцець разам з табой. Чаму? Бо я не бусел. Як вы маглі? Хтосьці мусіў сказаць ёй праўду. Зузя, вярніся. Калі б гэта ад нас залежала, Зузя паляцела б з намі. На што табе ляцець? Хачу яе пабачыць. У цябе дах знесла. Трэба праверыць, ці праўда пра тую шыю на доўгіх нагах. А як жа мы, бедныя, без цябе будзем, га? Вярнуся з бусламі. Увесну. А калі ён закахаецца ў тую жырафу? Застанься, каханы. Я сказаў. Жирафа. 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 Як я могла быць такой неразумнай? Шкада пакідаць родныя мясціны. Я нікуды не лячу. Зіма будзе суворая. А чаму ты хочаш застацца? Я не хачу, я мушу. Тады пачынай рабіць запасы.
Хіба ти не павінна ўжо быць у дарозе? Мама і тата застаюцца, бо іншыя буслы не хочуць ляцець са мною ў Афрыку. Прыкра, але так было заўсёды. Зязюлі адляталі асобна, а буслы асобна. Маеш рацыю. Калі бацькі даведаюцца, што я адляцела з зязюлямі, яны паляцяць з буслами, і мы сустрэнемся ў Афрыцы. Асцерагайся сокалаў, яны якраз прылятаюць у наш лес. І яны вельмі небяспечныя. Буду асцярожнай! Зуся! Што здарылася? Ты не бачыла Зузі, малой зязюлі? Бачыла. Яна збірае запасы на зіму. Альбо ўжо паляцела ў вырай. Яна паляцела без нас. Значыць, яна робіць. І вам раю паспяшацца. Бо ўзімку лёгка не бывае. Зузя, Вы нашу сестру шукаеце? вядома, але не хадзіце за намі, бо мы так яе не знойдзем. Ты не бачыла зязюль? Яны ўжо адляцелі. Праўда? Калі паспяшаешся, дагоніш. Пастараюся. Скажы маім бацькам, што я паляцела з зязюлямі. Абавязкова. Чакаю іх у Афрыцы. Нешта ёсць у гэтай Афрыцы, калі ўсе туды імкнуцца, як апантаныя. А чаму яна плача? Усе выхады вартаваць. Так, Лісаў, куратнік, не пускаць. так. І каб ніводзін чужы певень тут не круціўся. Так. Бо як вярнуўся, то... Ты не бачыла нашых дзяцей? Толькі Зузю. Але яна ўжо адляцела. Як гэта? Казала, што паляціць з зязюлямі ў Афрыку. Наша Зузя? Я заўжды казала, што яна няўдзячная. Яшчэ яна сказала, што будзе вас там чакаць. У Афрыцы? Сойка! Але ж я радзява. Збіралася ў Афрыку, але забыла застрахаваць гняздо перад зімой. Ты зязюль не бачыла? Яны ўжо за змрочным борам. Я іх даганю. Асцерагайся драпежнікаў. Гэтай парой яны вяртаюцца. Мама, тата, вы не ведаеце, што здарылася? Ведаем, сынку. Ведаеце, што Зузя? Так, сорока нам расказала. Мы яе болей не пабачым. Бадай толькі ў Афрыцы. Зузя ўжо далёка. А ніводнай зязюлі ў небе. Трэба ляцець хутчэй. Памажыце. Без панікі? Што ты робіш у маім доме? Мы ў Еўропе, а тут Афрыка. Нас раздзяляе Басфорскі праліў. А можна проста? Тут вельмі вялікая вада. Не пераляцім. Трэба шукаць вузкія месцы. Адно гэта Басфор, а другое там далёка Гібралтар.
Тата такі розумний. І добре тлумачить. Поляцім праз Україну, Румунію, Болгарію і Турцію. І праз Босфор у Африку. Пора в дорогу. Уже тут сусіди з жабиної волі. Нещастя, Кайтик і Ясик. Наша мапа. Мы не можем знайсці наших дзяцей. Гэта вентыляцыйнае акенца. Ніхто з сярэдзіны праз яго не выберацца. Я спецыяліст, бо кожны бабёр сваю хатку будуе салідна. Як можна будаваць дом без дзвярэй? Прабач, але ёсць два зручныя выхады, і не так глыбока. У ваду я не пойду. Няма чаго баяцца, я ўсё жыццё праводжу ў вадзе. А я ў паветры. Там сокалы. Выйду гляну. Не пакідай мяне адну. Калі ласка. Гэта быў голас Зузі. Яе там няма, напэўна, пачулася. Эй, што вы тут робіце? А ты куды? Як штогод збіраюся за мора. Ужо была ў дарозе, але забылася застрахаваць дом на зіму, таму і вярнулася. Звар'яцелі з гэтай Афрыкай. Майор! Ты таксама ў вырай? Хутчэй! Два маладыя буслы зніклі. Як скончу прыбірацца, знайду іх і ўратую. А гэтая Матыльда з Войтыкам павінны сачыць за сваімі дзецьмі і не забіваць сабе галаву Афрыкай. Няма Кайтыка і Ясіка. Гэта ўсё змяняе. Жабіна воля — гэта не мой раён. Яны не маюць свайго ястраба, каб ён іх ратаваў. А можа, сапраўды не маюць? А тады я мог бы... Буслічоўка, змрочны бор, жабіна воля, быць маёрам у 3 месцах. Гэта ж... нештачка. Майор вельмі заняты, але не страчваем надзеі. Без дзяцей мы нікуды не паляцім. Думаю, што адляцелі. Не трэба было ім шмат чаго дазваляць. Сюды, спадар майор. Вы такі надзейны. Сапраўдны суперптах. Ведаю. Кірк. Майор, ратуй маіх дзяцей. Напэўна, яны ўжо па дарозе ў Афрыку. Я іх знайду нават у Афрыцы. Дарэчы, там ёсць ястрабы. Я ніколі там не была, але з вамі, хоць на край свету. Спакойна, зараз мы іх знойдзем. Некалі яна мяне ўратавала. Без яе не паляцім. Шкада, што я не будую цяпляп. Я была пэўная, што вы ўжо ляціце ў Афрыку. Разам паляцім. А дарослыя згодзяцца? Кайтек! Ясек! Кайтек! Іх нідзе не відаць. Знойдзем. Як я магла? Вы такія добрыя. А калі успомню соймі, дзе ішлося пра вашу дачку. Яна дасць рады і вытрымае падарожжа. Спадзяюся. Спадзяюся. Але ці сустрэнемся мы ў Афрыцы? Будзеце так ныць, дык ніколі іх не знойдзем.
Яны цэлыя і здаровыя. Там, за трэцім дрэвам, пару кустоў проста і перад першым каменем павярнуць направа. Няхай жыве наш герой, майор Кіркор! А можа, паляціш з намі? Сустрэнемся ў Афрыцы. Мы пераканаем бацькоў. Мои дети. Дзеці. Я не могу лететь без вас. Наша Зузя. Вон яны. Пачакайце! Увесну яны вернуцца. Але ці з жирафай? Яна такая ж курыца, як і ўсе. Някепска выходзіць. Да зімы навучуся лятаць. Да зімы ён пра яе забудзе, у яго ж мазгі курыныя. Зусім нядаўна нашыя дзеці вучыліся лятаць. А сёння яны рушаць у далёкае падарожжа. Зараз я вас доганю. До побачення, спадар бабёр. Пабачымся вясною. Асцярожна, сокалы! Не дам рады. Разам лягчэй. Цяпер у Афрыку. У вырай. Моладзь, наперад. А чаму, тата? На выпадак, калі нехта з вас дрэнна сябе адчуе ці стоміцца. Тады мы заўсёды падляцім і паможам.